Кажуць, што самая складаная і высокааплатная прафесія быць мамай. Менавіта гэты чалавек ведае, як схадзіўшы на працу, увечары зрабіць яшчэ сотню хатніх спраў. Але нягледзячы на ўсю цяжкасць гэтых абавязкаў, жанчынам усё вяртаецца спаўна. Так, 14 кастрычніка усе мамы Шклоўшчыны сабраліся ў зале раённага дома культуры, каб пачуць словы падзякі і любові, якія бесперапынна гучалі на працягу ўсяго святочнага канцэрта. Перед канцэртам у фае раённага дома культуры ў выкананні узорнага ансамбля «Кантилена» гучала жывая музыка. Таксама ў гэты дзень шклоўчане маглі ўбачыць выставу малюнкаў выхаванцу студыі эстэтычнага развіцця «Фантазёры» і цэнтра дзіцячай творчасці «Прамень». Канцэрт пачаўся з выступу намесніка старшыні райвыканкама Сергея Артамонова. Ён павіншаваў жанчын са святам, пажадаў ім дабра, жаночага шчасця і хатняй утульнасці, а таксама адзначыў, што не трэба шукаць нагоды, каб чарговы раз сказаць словы падзякі свайму самаму дарагому чалавеку. Таксама ў гэты дзень былі ўзнагароджаны шматдзетныя мамы нашага раёна. Так, напрыклад, намінацыю «Самая маладая шматдзетная мама» атрымала 29гадовая Наталья Матюхова. Яе сям'я налічвае 7 дзяцей. На працягу ўсяго канцэрта пазітыўныя эмоцыі гледачам дарылі выхаванцы дзіцячай школы мастацтваў, а таксама калектывы і салісты раённага дома культуры. У гэты дзень было сказана шмат слоў любові і падзякі, спета лірычных, кранальных песен. І ўсё гэта для яе адзінай. Бо без сумненняў, самай важнай жанчынай у жыцці кожнага чалавека была і застаецца мама. Мама – это самое святое, что может быть у человека в жизни, поэтому я хочу поздравить свою маму от души искренне, всех мам вообще мира с этим замечательным праздником, пожелать крепкого здоровья, счастья и чтобы детки их только всегда радовали. Я думаю, что этот день очень знаменателен для всех женщин, для мам, для бабушек, для будущих мам. Он сегодня такой светлый, такой солнечный, такой радостный. Хочется, чтобы сегодня и настроение у всех девочек было самым-самым лучшим. И, пользуясь случаем, я хочу свою дорогую мамочку поздравить с праздником.